тых арганізатараў, якія тут сабралі акторскую каманду, падрыхтавалі гэты спектакль. Гэта перадусім сёстры адараторкі крыві Хрыста, якія служаць у дочыцах. Сестра Маргарыта, сестра Ганна. Вось, можна іх прывітаць. Вось. Да, вот. Брата Игоря мы знаем. Так. Вось то. Добренько. Дам сестре микрофон, хай она расскажет, что гэта ўвогуле будзе. Ну, я так коротенько у двух словах. Первый раз мы поспробовали такое представление на Божье народжение у тенях. Это наша первая проба, и она представляет такую традиционную сценку, як Бог приходит на свет. Тому запрошаю поглядеть. Так само тут представлена такая глибока таємниця, яка злучається з першими людьми, які згрішили, і Бог, який не являється обияковыми до лёса человека, дає свого збавцю. І у кінці показано єднання Адама і Єви з Христом, з Марією, коли приходить до Марії і Йозефа. Так що запрошую. Стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу. Паводле вобразу Божага стварыў яго. Стварыў мужчыну і жанчыну. Just like a star, just like a star. Дзе ты, Адам? Бог паслаў анёла Габрыэля у горад галілейскі, называны Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова.
Мария у тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, маім збаўцу. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Юзефе, сыне Давида, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. Кароль Ірад занепакоіўся, і ўвесь Єрузалім з ім.
і не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народу, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. Прыбылі ў Єрузалім мудрыцы з усходу, кажучы: «Дзе народжаны кароль юдэйскі? Бо мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму».
Ірад вельмі разгневаўся і паслаў пазабіваць усіх хлопцаў у Бэтлееме ды ва ўсіх ваколіцах яго, ад 2 гадоў і менш. Устань, возьмі дзіця і маці яго і ўцякай у Егіпет. Дзе ты, Адам? Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць пакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана. Святая, но
Ось дєва у лоні зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. Святая ночь, небесным зорным зяней, у эту ночь народился Збавца нам. Земля в греху знесилила в чаканні, покуль прийшов і душі надію дав. Свет тремтить у радості узнесла, бо зазяв надії ранок нам. З'явися свет, почуй анёла голос. З'являє у свет Христа. З'явлення у свет Христа. Святая святая Ой, даражэнькія, дзякуй шчыры. Ну, сапраўды, Докшыца, як заўсёды, гэта ўзровень, паўночнае зянне нашай краіны, сапраўды. Я так, гледзячы на гэтую сцэнку, зразумеў, што часамі цень, які мы самі адкідваем, можа пра нас сказаць больш, чым вось мы самі можам пра сябе сказаць. Дзякуй вам за тое, што паказалі гэта. Таксама
мы, можа, не заўважылі, цяпер у нашай парафіі быў пабіты рэкорд, бо з гэтага месца да хору дабеглі за 7 секунд. Гэта ўчыніла сястра Ганна. Вось. Давайте яшчэ раз пахлопаем. Дзякуй шчырай сястры Ганне за гэтую пастаноўку, сястры Маргарыце, брату Ігару за падтрымку, што сабралі, прывезлі. Давайте яшчэ раз адудзячым моцнымі апладысментамі. Не другая. Дзякуй вялікі за тое, што захацелі прыйсці, паглядзець, засталіся пасля імшы. Нам вельмі прыемна. Цешымся, што маглі трошкі падзяліцца сваёй радасцю, сваімі якімісьці натхненнямі, стараннямі. І сапраўды, я думаю, што няхай гэта сцэнка, гэта прадстаўленне будзе таксама для нас такім узбагачэннем і духоўным, і культурным. Дзякуй вам вялікі, шчыра, вельмі. І запрашаем у Докшыцы. Вот, можно еще раз это сказать? Да, запрашаем у Докшыцы, будем сябраваць парафіямі. Все, добрага вечара, дзякуй шчыренькі вам.